Пс, не хочаш трошки выяўленчага мастацтва? Прывітанне, шаноўныя коцікі і іх бацькі. Вы ведалі аб тым, што ў нас у Беларусі ўсё ёсць? Ну, ў сэнсе, ёсць самае рознае мастацтва і месцы, дзе яго можна ўбачыць. Вось глядзіце. Карціць вам пабачыць унікальныя роспісы 12 стагоддзя, каб вялікі ансамбль, а не кавалачкі, каб месціліся яны на сваім арыгінальным месцы, наўпрост унутры архітэктуры, для якой былі створаны. Ну, то маем Преображенскую царкву Полацку, а ў ёй фрэскі, зробленыя па загадзе, наўпрост па загадзе Ефрасіні Полацкай. А калі хочацца паглядзець на фрэскі пазнейшыя, барочныя, з моцным колерам, з такім маштабам, якія не снілі майстры сярэднявечча, ну, то вось вам Нясвіж, касцёл Божага цела. Ці, напрыклад, магілёўскі касцёл святога Станіслава. Усё ляціць, зіхаціць, кайф. А ў сталіцы таксама каталіцкая катэдра ўраджвае, а ў Петрапаўлаўскай царкве сваі роспісы ў розных часоў суседнічаюць і адчуваеш сябе нібыта падарожнікам у часе. Ок, вам хочацца скульптурных ансамбляў, каб складанасць прасторы агаломшавала. Ну, то завітайце ў фарны касцёл Францыска Ксаверыя ў горадні. Вось яно якое. Ці ў Пінск. Увогуле, магічны горад. Неверагодны. А для фанатаў больш стрыманай, але манументальнай прыгажосці магу параіць Буцлаў з ягонымі алтарамі. Калі вашае сэрца просіць готыкі, ну то яе трошкі таксама ёсць. Цэрквы ў Сынкавічах, ды мураванка, а яшчэ стылёвы касцёл у Ішкалдзе. Унутры няшмат захавалася, але звонку суцэльны кайф. А ўжо неаготыкі па краіне дзясяткі, у тым ліку вось якая мастацкая. Але штосьці я на архітэктуру збіўся. Мы звычайна пра жывапіс больш. Тут, зразумела, нацыянальны мастацкі, непараўнальны. Лепшая ў свеце калекцыя беларускага мастацтва. Ну ок, згода, бо дзе яшчэ. Але прытым адна з лепшых у свеце калекцый рускага жывапісу. Галоўныя імёны, якасныя творы, а таксама зала з мастацтвам заходняй Еўропы. Стракатая, разнастайная. Тут табе італьянскі партрэт 16 стагоддзя, і нідэрландскія пейзажы 17-га, і французскі жывапіс 18-га, і бронзавая скульптура, і мармуровы Меркурый, і кераміка Пікаса, і процьма ўсяго яшчэ. А побач зала маёй улюбёнай Азіі. Кітай, Японія, Індыя, Карэя, фарфор, кімано, лак, нэцке, тэкстыль, аграмадны, драўляны слон ды даоскія супергероі. Калі вы таксама любіце мастацтва Азіі, то звярніце ўвагу на новы замак у горадні. Там трошкі ёсць, а ды яшчэ на брэсцкі музей выратаваныя каштоўнасці. Увогуле, вельмі цікавы. У іх калекцыя будысцкіх ікон на тканіне. Тханкі, такія іконы называюцца. А тканіна, ведаеце, блага захоўваецца ў часе. І рабіць мастацтва з яе цэлая песня, а захоўваць яшчэ адна. Вельмі сумная. Таму адныя з самых дарагіх твораў мастацтва, што маглі дазволіць сабе толькі вельмі багатыя людзі ў мінуўшчыне, гэта шпалеры. Ці, як іх часта называюць, габелены. Лепшыя зборы гэтага мастацтва у мірскім ды нясвіжскім замках. Замкі гэтыя ўвогуле вельмі разнастайныя калекцыі, багатыя неверагодна і не толькі на замежнае мастацтва, але і на айчыннае. Слуцкія паясы, нашае ўсё, забыўшыся рука. А яшчэ шкляныя вырабы з мясцовых мануфактур і гістарычныя партрэты, але апошнія звычайна ў копіях. Арыгіналы тых самых сармацкіх партрэтаў з выявамі радзівілаў ды сапегаў з вішнявецкімі можна пабачыць у нацыянальным мастацкім і ў нацыянальным гістарычным. А вяртаючыся да раскошных інтэр'ераў з творамі мастацтва, нельга прапусціць палац Паскевічаў у Гомлі,
А яшчэ нядаўна адрэстаўраваны палац булгакаў у Жылічах. А яшчэ, гэта я ўжо ўзгадваў, сядзібу Козел-Паклеўскіх у Чырвоным беразе. Там кожны пакой у новым стылі зроблены, а на будынку нават гаргулі ёсць. Вельмі інстаграмнае месца. А ну і лошыцкая сядзіба ў Менску. Як жа я па ёй сумую. Якая там японская шафа стаіць. Неверагодная. А калі хочацца пазнаёміцца з мастацтвам трошкі больш сучасным, то варта ісці ў галерэю «Арт Беларусь». Там збор мастакоў, што нарадзіліся на нашай зямлі, але жылі пасля за яе межамі. Напрыклад, Хаім Суцін. Сусветна невядомы, знакаміты экспрэсіяніст. Галоўны твор калекцыі ягоная Ева, якую я ўзгадваю ці не кожны выпуск. Але там яшчэ ёсць шмат усяго. Моцны па колеры Шрага Царфін, вытанчаны Лявон Бакст, паэтычная Паліна Хентава, кайфовы Рувім Фрумак, стрыманы Барыс Забораў, ну і, зразумела, Марк Шагал, наш сланяра. Дарэчы, у галерэі «Арт Беларусь» захоўваецца адзіны ў краіне алейныя творы Шагала. А вось па ягоную графіку трэ ехаць у Віцебск на радзіму мастака. Там у зборы сотні аркушаў, якія часткамі выстаўляюцца ў арт-цэнтры, бо паперу нельга доўга трымаць на святле. Рушым далей. І па народнае мастацтва едзем у Раўбічы. Будынак старога касцёла, а ўнутры строі, кераміка, салома, рушнікі. Далей абавязкова глядзім ветку. Музей стараабрадніцтва. Гэта ўвогуле адно з самых маіх моцных уражванняў ад музею Беларусі. Ну і, канешне ж, наведваем Заслаўе, калі хочам паглядзець на маляванкі. Маляванкі Алены Кіш ды іншых наіўных мастакоў. Наіўныя мастакі, папярэднія выпускі. У галіне народнага, але не толькі. Ледь не забыўся пра навукова-даследчы музей беларускай культуры і мастацтва, што ў Менску. Ён шмат год быў на рэканструкцыі і нядаўна пачаў паступова адчыняць свае залы. Там, напрыклад, можна пабачыць манументальныя каменныя надмагіллі роду сапегаў і процьму іншага. А калі цікавіць, вось гэта ўсё рыцарства, даспехі, зброя старажытная, то ёсць Кобрынскі музей імя Суворава. Музей клёвы, але з назвай, канешне, бяда бядовая. Таксама зброю можна паглядзець па замках ды палацах, асабліва ў Мірскім. Але памятайма, што зброя штука, мабыць, і прыгожая, а вось вайна ніколі. Яна заўсёды толькі забірае ды разбурае. Поўная супрацьлегласць мастацтву. Дарэчы, злавіў сябе на думцы, што недастаткова прапанаваў вам сучаснага мастацтва. З ім у нас у пастаянных экспазіцыях ёсць пэўнае абмежаванне. Увогуле, у краіне няма нацыянальнага музея сучаснага мастацтва. Гэта, канешне, сорам. Аднойчы абавязкова зробім. Калі не мы, дык вы. Але ёсць разнастайныя выставы. Сярод іх хачу вылучыць восеньскі салон ды Арт Менск. Кожныя паўгады там паказваюць вялікую колькасць твораў, зробленых беларускамі ды беларусамі за апошнія гады. І, ведаеце, там заўсёды можна знайсці шмат цікавага. Галоўнае – шукаць. Гэта быў заключны эпізод нашага невялічкага цыклу аб мастацтве. Я распавёў, што паспеў. Вы зразумелі больш, чым я асмельваўся спадзявацца. Пра музеі, і пра тое, навошта туды хадзіць, і якое мастацтва вас там чакае, і як яно працуе. І зараз, шаноўныя коцікі, самае галоўнае – перайсці ад тэорыі да практыкі. Беражыце сябе, спажывайце мастацтва і пабачымся. Ці тут, ці ў музеі. Ну а з вамі быў Мікіта Моніч. Пака-пака.